Беларусы абураюцца чарговым этапам правярання войска. Зеленскі выказаўся наконт санкцыяў супраць Лукашэнкі. Асуджаны спявак з марафону адзінства і разбітыя медалёвыя мары беларусак на зімовай алімпіядзе. На Белсаце кароткае выданне навінаў чацвярга 19 лютага. Пачынаем. Владимир Зеленскі патлумачыў, чаму менавіта цяпер Украіна ўвяла санкцыі супраць Александра Лукашэнкі. Ён нагадаў, што Лукашенко дазваляе выкарыстоўваць тэрыторыю Беларусі як базу забеспячэння кампанентамі, абсталяваннем і тэхнікай для расійскай арміі. У нашай краіне ўсталяваныя рэтрансляторы, якія працуюць на падтрыманне ударных расійскіх БПЛА. На дадатак у Беларусі размясцілі ракеты «Арэшнік», што нясе пагрозу ўсёй Еўропе. За сукупністю всього цього ми теж... Па сукупнасці ўсяго гэтага мы таксама мяняем палітыку і будзем адказваць адэкватна пагрозе. У Менску павінны гэта разумець. Ёсць гэты палітычны сігнал з санкцыямі. Я даручыў таксама уважліва вывучыць усе схемы Лукашэнкі і яго паплечнікаў. Мы будзем супрацьдзейнічаць больш адчувальна і будзем працаваць з нашымі партнёрамі ў рэгіёне і ўсёй Еўропе, а таксама з глобальнымі партнёрамі, каб яны цалкам усведамлялі, з чым маюць справу, калі гаворка вядзецца пра рэжым у Беларусі. Беларусь, краіну, людзей, народ нельга страчваць для Еўропы, але гэтую асобу, якая ставіць Беларусь на службу Расіі, дакладна варта страчваць. Вывод ядравай зброі і расійскіх войскаў з Беларусі, а таксама вывод войскаў з Грузіі, Арменіі і Прыднястроўя. Паводле рэдактара еўрапейскага аддзелу радыё «Свабода» ў Празе Рыкарда Юзвека, менавіта гэтага хоча запатрабаваць еўразвяз ад Крамля ў межах мірнага пагаднення па Ўкраіне. Дакумент пад назвай «Асноўныя еўрапейскія інтарэсы дзеля забеспячэння ўсёабдымнага, справядлівага і трывалага міру і бяспекі кантыненту» кіраўніца еўрапейскай дыпламатыі Кая Калас распаўсюдзіла сярод дзяржаваў-чальцоў. У ім пералічаныя саступкі, на якія Расія мусіць пайсці ў межах мірных перамоваў з Украінай, якія вядуцца пры пасярэдніцтве ЗША. Сярод іншых патрабаванняў да Крамля правядзенне свабодных выбараў пад міжнародным назіраннем, вызваленне палітвязняў, вяртанне дэпартаваных грамадзянаў і дзяцей ва Ўкраіну, адмена закону аб замежных агентах ды іншае. Няспынныя праверкі гатовасці лукашэнкаўскага войска ўсё больш пачынаюць нерваваць звычайных беларусаў. У соцсетках шырыцца незадаволенасць апошнім мабілізацыйным этапам, у ходзе якога на зборы выклікалі вайскова-абавязаных цывільных. Жонкі і родныя прызваных непакояцца, чаму іхных блізкіх забіраюць так хутка. Іх трывожыць, што нічога дакладна невядома, нават як доўга працягнуцца зборы, і што ад гэтага абавязку не вызваляюць нават тых, у каго малыя ці хворыя дзеці. На абурэнне беларусаў адрэагаваў і сумнавядомы прапагандыст Грыгорый Азаронак. Выказванні ў соцсетках ён у звыклай сваёй хамскай манеры назваў, цытата, «выццём у куратніку». Не надо писать по этому поводу криком. Ну так, там немного, но все равно в Треце сегодня волна такая была. Да, забирают, да. У нас вокруг границ, посмотрите, что происходит. Не надо по этому поводу истерики устраивать. Женщины, вы наши дорогие. Спяваў на марафоне адзінства, атрымліваў ліст з падзякай ад Лукашэнкі, сябраваў з сёстрамі Груздзевымі. Здавалася, што б магло пайсці не так. Выданне «Наша Ніва» звярнула ўвагу на пакручасты лёс спевака Рамана Юркова, якога затрымалі летась у сакавіку. Як выявілася, ў 2020 годзе ён пакідаў каментары ў інтэрнэце. Супраць Юркова завялі крымінальную справу паводле 130 артыкула крымінальнага кодексу «Распальванне варажнечы». У выніку яму прысудзілі хатнюю хімію. КДБ на дадатак уключыў спевака ў спіс тэрарыстаў. Пры гэтым Раману Юркову не дапамагло і заступніцтва сясцёр Груздзевых. Тыя ў соцсетках расказалі, што хадзілі на яго суд. З сабой нават бралі ікону і фотаздымак Вольфа Месінга. З прычыны адлігі, а потым моцных маразоў тратуары і дарогі ў Заслаўі ператварыліся ў коўзанкі. Жыхары абураныя, па некаторых вуліцах проста небяспечна хадзіць. Камунальнікі ў адказ толькі разводзяць рукамі. Маўляў, пасля дажджоў і адлігі, калі ударыў мароз да мінус 17 градусаў, вада замерзла і ўтварыўся маналітны лёд. Соль на яго амаль не дзейнічае. Дарожнікі заклікаюць людзей сцерагчыся самім. Пешаходам раяць насіць абутак з няслізкай падэшвай і быць максімальна уважлівымі. Актыўная барацьба з галалёдам стане магчымай, калі тэмпература павысіцца і рэагенты зноў пачнуць працаваць.
У Расіі прапанавалі выдаваць карту рускага беларусам і украінцам ды і іншым замежнікам. Ініцыятыва належыць дэпутату Дзярждумы Міхаілу Дзялягіну. Новы дакумент, на думку аўтара ідэі, мае сярод іншага палегчыць атрыманне віду на жыхарства і грамадзянства. Пры гэтым замежнікі, якія прэтэндуюць на атрыманне карты рускага, павінны мець расійскіх продкаў або даказаць сувязь з Расіяй, а таксама удзельнічаць у папулярызацыі расійскай культуры, ведаць расійскую мову або выказваць гатовасць яе вывучаць. Перавагай можа быць і прыналежнасць да рускай праваслаўнай царквы. Новая схема махляроў. Яны пачалі патрабаваць выкуп за нібыта скрадзеных дзяцей, расказалі ў прэс-службе МУЗ. Гэтак да міліцыянтаў звярнулася жыхарка Менску, якой паведамілі пра выкраданне ейнай 15-гадовай дачкі. Он сказал, что ваш ребенок у нас. В Телеграм прислали ее фотографию, прям это она. И в кофте в ее, и в джинсах, все. Он пишет, что привет, Катя, узнаешь, пропущенный звонок был. Что, чем дальше ты и Сережа будете думать, доченька ваша будет все дальше и дальше от Минска. Пошли угрозы, то, что мы сейчас ее увозим из Минска, и вы должны перевести в кратчайшие сроки, мне дали час, на криптовалюту, на какой-то криптокошелек. Міліцыянтам удалося знайти дзяўчынку праз некалькі гадзінаў у загарадным кафе. Як выявілася, першапачатковай ахвярою махляроў сталася менавіта яна. Зламыснікі патрабавалі грошы пад выглядам міліцыянтаў. Калі ж дзяўчына не знайшла сямейных ашчаджэнняў, ёй загадалі выехаць з гораду і адключыць усе сродкі сувязі, нібыта дзеля ўдзелу ў спецаперацыі. Мянчук знайшоў файныя красоўкі, але так іх і не панасіў, бо да яго прыйшла міліцыя. Раней у заводскае РАУ звярнуўся іншы мужчына, які заўважыў, што з ягонага аўта прапала торба са спартовым касцюмам і красоўкамі. Міліцыянты затрымалі 60-гадовага Менчука. Як выявілася, ён хадзіў па вуліцах і тузаў дзвярныя ручкі аўтаў. Адна з машын адчынілася, і з салону мужчына скраў торбу з адзеннем. Спартовы касцюм ён выкінуў, а вось красоўкі прыйшліся да спадобы. Зрэшты, панасіць іх Мянчук не паспеў. Цяпер завялі крымінальную справу. На зімовай алімпіядзе ў Мілане і Картына дэ Ампецыя засталася адна беларуская спартоўка. Канькабежка Марына Зуева атрымала магчымасць узяць удзел у гонцы з масавым стартам, якая пройдзе 21 лютага. Іншыя ж прадстаўніцы нашай краіны, якія, нагадаю, выступаюць на алімпіядзе пад нейтральным сцягам, пакідаюць гульні без медалёў. Асноўныя спадзевы беларусаў былі традыцыйна звязаныя з лыжнай акрабатыкай у фрыстайле. Там бралі ўдзел адразу 3 нашыя спартоўкі. Настасья Андрыянова і Ганна Дзяруга не здолелі прайсці кваліфікацыю, заняўшы 16 і 17 месцы адпаведна. Алімпійская чэмпіёна Пхёнчану 2018 і срэбраная медалістка Пекіну 2022 году Ганна Гуськова у вырашальную стадыю прабілася, але іны скок у фінале ацанілі толькі на 8-е агульнае месца. Пасля спаборніцтваў Ганна выказала расчараванне рашэннем суддзяў. Я рада, что я выполнила свою программу, и некоторые из них прыжки пришлось сделать сразу. Что не сделаешь ради медали, но, к сожалению, вы все опять же сами видели, я не могу это комментировать. Я думаю, что все, кто сегодня болел и переживал, все прекрасно видели. А вось славуты трэнер Мікалай Казека, чыёй асобаю і звязаныя асноўныя поспехі беларускага фрыстайлу, лічыць судзейскае рашэнне цалкам справядлівым. Пазмагацца Гуськовай за медалі не дазволіла тактычная памылка з расстаноўкаю скокаў і тое, што ейная праграма засталася нязменнай з 2018 году, прыводзіць словы Казекі партал Sports.ru. Пакідае алімпійскія гульні і расійская гарналыжніца з беларускім пашпартам Марыя Шканова. Яна не здолела прайсці кваліфікацыю ў слаламе. Аб развіцці падзеяў распавядуць мае калегі ў вечаровых выданнях «Аб'ектыву» і студыі «Белсат». Я ж на гэтым з вамі развітваюся і заклікаю падтрымаць нашу працу лайкам і каментаром пад гэтым выданнем у Ютубе. Але не забывайцеся на лічбавую бяспеку. Беражыце сябе і заставайцеся з «Белсатам».